Іван Меліш – аўтар кніг літаратурна-крытычных артыкулаў, нарысаў і публіцыстычных выступленняў «Жыццёвыя клопаты», зборнікаў «Белыя вішні» і «Яблыні», першая кніга «Дзённікі, шыткі» і запісных кніжак. Талент Меліжа з асаблівай сілай раскрыўся ў трылогіі «Палеская хроніка». Гэта галоўны яго твор, апавяданні пра блізкі і дарагі пісьменніку родны край. Цыкл складаецца з раманаў «Людзі на балоце», «Подых навальніцы», «Завея снежань». Раман «Людзі на балоце» Іван Меліш прысвячае бацьку, маці, бацькоўскай зямлі. Гэтымі словамі пачынаецца апавяданне пра людзей Палесся на пераломным рубяжы гісторыі. Іван Меліш добра ведаў жыццё, працу людзей, пра іх пісаў. Большасць герояў «Палеской хронікі» не створаны мастацкай фантазіяй, а ўзяты з жыцця. Раман «Палеская хроніка» – гэта гісторыя жыцця беларускага народа ў 20-е гады. Іван Меліш у адзінай натуральнай жыццёвай плыні паказвае побыт, звычаі, норавы людзей, заняткі, дае цудоўныя малюнкі палескай прыроды, спалучае грунтоўнае сацыяльнае даследаванне з глыбокім псіхалагічным аналізам. Галоўныя героі «Палеской хронікі» – Васіль і Ганна. Вакол іх разгортваюцца ўсе падзеі, але ў творы няма фактычнага размежавання паміж галоўнымі і негалоўнымі героямі. Зямля – аснова жыцця сялян, зямля – мэта, да якой яны імкнуцца. Іван Меліш паказвае, як адбыўся перадзел зямлі. З вялікай сілай напісаны драматычныя сцэны, звязаны з барацьбой за зямлю. «Палеская хроніка» Меліжа не толькі мінулая, але і сучасная, і ўважлівы погляд у будучыню. Па твору Івана Меліжа створаны тэлепастаноўкі, пастаўлены спектаклі на сцэнах абласных і рэспубліканскіх тэатраў, знятыя тэле- і кінафільмы. Яго раман перакладзен на многія мовы свету.